Мяне завуць Зарына Шыўко, я вакалістка і флейтыстка гурта Літы Талер. Была затрымана ў суседнім ад майго дома раёне і адбыла 15 сотняў з 23 лютага да 9 сакавіка. Мне б хацелася падзяліцца з вамі вершам, у якім не толькі смак беларускай мовы, але і адлюстрованы талент, якога мы згубілі. Верш Юлія Таўбіна. На вуліцах мароз і маладзік і рэдкі стук рамізніцкіх фурманак. Абсыпаны снягамі паштавік зыходзіць ціха на суседні ганак. Я да вакна ў задумнасці прынік, в акно маё узорамі заслана. На вуліцы мароз і маладзік і рэдкі стук рамізніцкіх фурманак.